У ближайших планах музея города Минска на Раковской 17 открыть экспозицию, присвященную советскому городу, а пакуль з некоторыми экспонатами можна пазнаёміцца ў мастацкай галерэі Михаила Савіцкага. Напрыклад, убачыць радыёлу Рыгонда, на якой у свой час многие мінчане слухали новогоднюю музыку на кружэлках. За моей спиной небольшой такой интерьерчик советской квартиры. Многие отмечают, что он такой довольно эклектичный, но ведь советские интерьеры на самом деле были очень такими разноплановыми. Мог соседствовать там телевизор «Беларусь» вот такой вот. Жерка 49-го года досталась нам от бывшей музейщицы. Кресло с деревянными ручками, с гнутой древесины, тоже многие помнят. Аднак экспазіцыя «Што расце на ёлцы» у першую чаргу знаёміць з ёлачнымі ўпрыгажэннямі розных часоў. Так, для хрушчоўскай адлігі падчас сельскагаспадарчага буму былі характэрныя шкляныя агуркі, розная садавіна і гародніна. В 60-е была в моде тема домашнего уюта, поэтому у нас можно увидеть светильники, вазы, корзины с цветами из стекла. В 70-е стала более модной абстракция, это сосульки, льдинки и, конечно же, разные шары. В 80-х уже стало модно украшать елку в одном-двух цветах. На выставе ёсць і фігуркі 1940-х-50-х гадоў. На стварэнне такога ўпрыгажэння з ваты магло спатрэбіцца некалькі дзён, бо кожны слой ваты добра прасушваўся. Некаторыя з іх супрацоўнікі знайшлі ў куфэрку Алены Кастрыцкай, які перадаў у музей Дмітрий Новікаў. Собирала их Елена Илларионовна Кострицкая, минчанка. Долгое время, где-то начиная с 50-х годов, то есть в сундуке были ватные игрушки, такие старинные, совершенно удивительные, и вплоть до таких более базовых шариков, сосулечек, которые украшали уже более-менее у всех минчан елки. Мы решили вот под Новый год похвастаться всем тем, чего набрали за год. З часопісамі «Мурзілка» савецкага часу таксама можна пазнаёміцца на выставе «Што расце на ёлцы» у мастацкай галерэі Михаила Савіцкага да 17 студзеня.